Добрый дзень, шаноўныя сябры. Ну што, працягваем назіраць за смаўжынымі выкрунтасамі. Хачу сказаць, што той вінаграднік, у якім жыў смоўжык, знаходзіўся даволі далёка ад рэстарана. Таму працоўны дзень у рэстаране закончыўся. Шэф-кухар сумаваў на кухні, усе наведвальнікі рэстарана разышліся, а ён усё чакаў гэтага гурмана з яго дабычай. Афіцыянт нават прапанаваў яму пайсці дадому, але ж кухар не мог сабе такое дазволіць. Ён жа меў 3 залатыя медалі за сваё прафесійнае майстэрства. І калі стомлены і халодны гурман дабраўся да рэстарана, была глыбокая ноч. Ён заявіў кухару: «Прыгатуйце яго хутчэй. Усё адно як печанага, смажанага ці хоць бы варанага. Я ад голаду ледзьве на нагах трымаюся», заходзіўся ад нецярпення наведнік. «Але, шаноўны спадар гурман», запярэчыў кухар, «я дыпламаваны спецыяліст. Такі делікатэс неабходна гатаваць згодна з усімі тонкасцямі кухарскага майстэрства». «Мне ўсё адно», заенчыў небарака, «разумееце, упершыню ў жыцці мне ўсё адно. Я хачу есці». Ён усё ж знайшоў у сабе сілы памыць рукі і зняможаны асунуўся ў крэсла. Дастаў з футарала свае сярэбраныя прыборы, заткнуў сурвэтку пад падбароддзе і сядзеў, аблізваючы голы відэлец і не спускаючы галодных вачэй са смоўжа. Але смоўжык пачаў змагацца за жыццё і пачаў скакаць па сталу. Нават кухар здзівіўся, што ўпершыню бачыў такога смоўжыка, падобнага на коніка. А далей такая сцэна не для слабанервовых, скажем так. Пакуль кухар важдаўся з марынадам, паволі паддасыпаючы солі, гурман на хвілінку заплюшчыў вочы. Змарыўся ж за дзень. Смоўжык зразумеў, што атрымаў шанец. Ён адважна кінуўся на лязо нажа, прыстаўленага гурманам да яго мяккага брушка. Ах, здаецца, кухар і гурман адначасова выдыхнулі ад здзіўлення, пабачыўшы гэту неверагодную карціну. Па лязе ножыка поўз упарты смоўжык. «Бач, які штукар! І нават нож яго не бярэ», заўважыў кухар. «Лухта! Проста гэта звычайны сталовы нож, не такі ўжо і востры. Вось гэты няхай паспрабуе адолець». Азвярэлы ад голаду гурман выхапіў з рук кухара вастрэйшы нож і падставіў яго лязом угору. Але дзіва, лязо не чыніла смоўжыку ніякай шкоды. Гурман ажно зубамі скрыпеў. «А вось гэты нож паспрабуйце», ласкава прапанаваў кухар, падаючы яму круглы нож для піцы. Гэта было для смоўжыка найстрашнейшым. Зараз, колькі не спяшаўся небарака, усе яго высілкі не аддалялі небяспеку ні на кропельку, бо ён рухаўся па замкнёным коле. Гурман са злавесным выглядам назіраў за безнадзейнымі смаўжынымі спробамі ўратавацца. Невядома, колькі б доўжыўся гэты здзек, але дапамога прыйшла зусім нечакана. Пабачыўшы, як смоўжык упарта рвецца з няволі, кухар раптам расчуліўся. «Ну, досыць, спадар гурман, не магу я вам прыгатаваць гэтага смаўжа. Вы зірніце, як адчайна ён за жыццё змагаецца. Дапраўды, ён ніколі такога я яшчэ не бачыў. Але я слова даў, што ні крупіначкі ў рот не вазьму, пакуль печанага смаўжа не пакаштую», зніякавеў галодны гурман. «Я вас вызваляю ад дадзенага слова», урачыста абвясціў шэф-кухар. «Згадзіцеся, вы прыклалі ўсе намаганні, каб яго стрымаць. Я сам таму сведка. Але ад гэтага моманту гэты адважны смоўж знаходзіцца пад маёй асабістай абаронай. Такая ўпартасць вартая павагі. Можаце цяпер есці колькі ўлезе і што заўгодна, акрамя смаўжоў». Па праўдзе кажучы, гурману ўжо было ўсё адно. Нават каментары ў блогу больш яго не цікавілі. Ён абыякава назіраў за тым,
як кухар падчапіў смоўжыка апалонікам, адчыніў акно і вытрас уцекача на падваконне. Ну, вядома ж, смоўжык даў драпака. «Есці дайце», – ціха папрасіў гурман, – «хоць што-небудзь». «Калі ласка», – звыкла адазваўся кухар. Ён пільна агледзеў пустую кухню. «Прабачце, але ў гэты позні час у нашым меню толькі варголы з нішчымніцай». Ветліва пакланіўся ён гурману і наліў у яго срэбраны кухпачак кіпеню. Зняможаны гурман сёрбаў гарачую ваду, з прыкрасцю успамінаючы сваю ранішнюю пераборлівасць. З тае пары гурмана пераследуе страшны сон. Ён сніць спрытнага смоўжыка і паляванне на яго то з мехам, то з лыжкай, то з відэльцам, то з кубкам, то з міскай. Пасля яму гатуюць са здабычы самыя неверагодныя пахкія стравы. Але толькі гурман адкрывае рот, каб паласавацца, ён бачыць побач грознага кухара з насупленымі брывамі і ножом у руцэ. Прачынаецца гурман ад уласнага крыку і вострага голаду. Хапае кубачак вады, які заўсёды ставіць каля ложка, і прагна яго выпівае. У хуткім часе гурман кінуў весці свой блог у сеціве, зрабіўшы там апошні запіс. «Самая незабыўная страва, якую я пакаштаваў у сваім жыцці – варголы з нішчымніцай». Ну, вось так заканчваецца добра гэта казка. А яшчэ хачу сказаць, што далей спадарня Наталля знаёміць сваіх чытачоў з незвычайнымі смоўжыкамі, якія сустрэліся нашаму вёрткаму смаўжу падчас яго падарожжа. Гэта смоўжык-конік, які жыве на вялікім бар'еры ў Ціхім акіяне, а смоўжык-хамелеон, які водзіцца ў сажалках Англіі. На берагах Аўстраліі смоўжык сустрэўся з біялюмінесцэнтным смаўжом. А каб пазнаёміцца з лусканогім жалезным малюскам, смоўжыку давялося спускацца ажно на 2400 метраў ніжэй узроўню акіяна. А ў салёным акіяне ён пазнаёміўся з фіялетавым смаўжом. А самымі неймавернымі падарожнікамі выявіліся японскія смаўжы-вандроўнікі. А ў Антарктыцы жыве смоўж, які абзавёўся парай крыльцаў і нібыта лунае ў воднай прасторы. Сляпы празрысты смоўж выклікаў у нашага смоўжыка найбольшае шкадаванне. І пра самага небяспечнага смоўжыка ў свеце. Гэта смоўж-конус з гарпуном. Вельмі таксічнае стварэнне. Вось так прыгожа заканчваецца гэта кніга. Хачу сказаць, што і іншыя казкі, якія ўключаны ў гэты зборнік, таксама цікавыя. Чытайце, набывайце кнігу ў бібліятэцы або ў кнігарні. А я вас чакаю на канале «Казкі на канапе». Да новых сустрэч!